БСДП Ньюс, черговий випуск. З вами в студії Ігор Борисов і у гостях перший намеснік старшині Белорусской социал-демократичной партии «Громада» Алексей Сигаев. Алексей, добрый день. Добрый. Некалькі дзён таму 13 арганізацый і ініцыятыў прапанавалі новы праект выбарчага кодекса. БСДП таксама была адной з удзельніц гэтай супольнай працы. Як доўга ішла праца над праектам і што прапаноўваюць новага дэмакратычныя сілы? Но калі пачынаеце ўсё весці размову, што новага, то не хопіць часу для перадачы. Можна тэзісна. Вось. Праца пачалася ў верасні, но, як кажуць, заўжды пачалася павольна, але апошні месяц мы сустракаліся некалькі разоў на тыдзень для того, каб это ўсё абмяркоўваць. Як кажуць, усё роўна пэўныя моманты ў кодексе вызываюць і спрэчкі да гэтага часу. Што прапануецца? Ну, па-першае, што мы думаем, спадзяемся, што вернецца ў дзеянне Канстытуцыя 94 года і будзе Верховны Савет, а не парламент, будзе не двухпалатны, аднапалатны. Будзе Верховны Савет, а не Палата прадстаўнікоў. Да, я маю на ўвазе Верховны Савет, а не Палата прадстаўнікоў, ну і, адпаведна, аднапалатны парламент застанецца. Што датычыцца прэзідэнта, то пакуль што ў кодексе застаецца норма па выбарах прэзідэнта, і мы робім такую рэч цікавую, для мяне яна была вельмі цікавая, што выбары мусяць адбывацца там у апошні тыдзень кастрычніка. То бок мы фактычна фіксуем дату выбара, і яна заўжды прадказальна, як у нармальных дэмакратычных краінах. Да, то бок каб той, хто будзе прызначаць выбары, не выбіраў дату пад сябе, а каб дата была зручная ўсім і каб ведалі ўсе яе загадзя. І гутарка ідзе выключна пра прэзідэнцкія выбары ці пра выбары ўсе? Пра выбары ўсе таксама, але размова ідзе, што менавіта прэзідэнцкія, яны мусяць быць вось асобна, каб не кампанаваць там выбары і парламента, і прэзідэнта ў адну стратэгію, ну, у адзін дзень. Я не ведаю нават, што мне зараз можа ў голову яшчэ прыйсці цікавага з тых момантаў, што там ёсць. Ну, самае цікавае для мяне, як для партыйнага актывіста, гэта што выбары прапануюцца па партыйных спісах у тым ліку, то бок зрабіць прапарцыйную сістэму. Прапарцыйную ці прапарцыйна-мажарытарную? Прапарцыйна-мажарытарная, то бок яна будзе і па аднамандатных акругах, і адна шматмандатная акруга. Вось. І ну, там, натуральна, трэба браць, адчыняць, глядзець, а як, напрыклад, у адпаведнасці з новым праектам будуць фармавацца выбарчыя камісіі? Выбарчыя камісіі будуць фармавацца тымі ж самымі органамі мясцовай улады, як яно і на сёння ёсць, таму што, ну, неяк гэтыя органы мусяць быць задзейнічаны. Адзінае, што хто можа туды накіроўваць сябраў гэтыя камісіі. Адназначна з гэтага пераліку мы выбіраем працоўныя калектывы, таму што... Ну, гэта як рудымент, спадчына ад Савецкага Саюза засталася, калі працоўныя калектывы маюць сваё ўздзеянне на палітычныя працэсы. І, скажем так, вось мы, калі першую прэзентацыю гэтага кодекса праводзілі, мне вельмі спадабалась думка, што трэба закласці яго ў кодекс, я буду гэта прапаноўваць далей, што у камісіі адной не мусіць быць там больш нейкага адсотку чалавек, якія працуюць у адным працоўным калектыве. Таму што ўсё роўна ў дакументах, якія падаюцца пры фармаванні камісіі, пазначаецца, дзе чалавек працуе. І каб прыбраць вось гэтую залежнасць, калі старшыня камісіі, ён жа і старшыня над сябрам камісіі ў працоўны час, то гэта можна вось уключаць. А якая роля адводзіцца ў гэтым праекце новага выбарчага кодекса палітычным партыям у пытанні вылучэння іх прадстаўнікоў у выбарчай камісіі? Ці ўзвышаецца іхная роля, ці ўсё застаецца так, як ёсць, альбо мяняецца проста правапрымяняльная практыка?
Ну, гэта вось і спрэчнае пытанне ў нас было, то бок як яно мусіць быць, таму што я яшчэ раз кажу, на першай прэзентацыі зноўку сталі тыя ж самыя спрэчкі, што ў нас адбываліся і падчас абмеркавання. І палітычныя партыі, яны проста мусіць разглядацца ў першую чаргу пры фармаванні камісіі. То бок не так, што вось мы выберем кагосьці там з грамадскага сектара, а палітычныя партыі, якія мусяць займацца палітыкай, яны застаюцца па-за межамі гэтага выбарчага працэсу. То бок толькі, ну, я менавіта зараз бачу такое чытанне ў гэтым кодексе. Алексей, як ты лічыш, вось гэты праект можа быць прыняты, якім чынам? То бок праз шляхам збору подпісаў, так, напрыклад, зараз дэмакратычныя сілы аб'явяць старт збору подпісаў дзеля таго, каб гэты законапраект паступіў у палату прадстаўнікоў, альбо ў выпадку справядлівых выбараў у палаце прадстаўнікоў, альбо ў Верховным Савеце ён будзе прыняты, альбо ў выпадку кампраміса паміж уладай і дэмакратычнымі сіламі. Цяперашняя пазіцыя. Слухайце, давайте пачнем з таго, што нават па дзеючаму кодексу можна правесці супердэмакратычныя выбары. Для гэтага трэба палітычная воля тых, хто займаецца арганізацыяй, як я кажу, тых, хто узурпаваў выбарчы працэс. І якім чынам менавіта гэты кодекс будзе потым ажыццёўлены, ну, запушчаны ў жыццё, гэта ўжо пытанне, кажуць, часу. Тому гэта праца на перспектыву. Гэта праца на перспектыву. А зараз мы можам, у прынцыпе, правесці і выбары ў палату прадстаўнікоў, і прэзідэнцкія выбары, выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў, па тому заканадаўству, якое ў нас ёсць. Да, менавіта па тому заканадаўству, якое ёсць, можна правесці дэмакратычна ўсё, каб усе прызналі. І тут жа ж пытанне яшчэ трэба, каб менавіта гэты кодекс, ён таксама выконваўся, які вось існуючы зараз ёсць. Я нагадваю, што, напрыклад, пытанне па адкліканню дэпутатаў шмат хто ўздымае, і не могуць людзі адклікаць дэпутата, якога яны выбралі. Таму што мясцовыя органы ўлады не зацікаўлены ў гэтым працэсе, і палітычна яны гэта ўсё зарубаюць ініцыятыву на карані. Я б сказаў, што не толькі органы ўлады, тут вся прэзідэнцкая вертыкаль, яна не зацікаўлена ў тым, каб штосьці пачало ў ёй сыпацца, і натуральна, на маю думку, што тыя людзі, якія займаюць пасады дэпутатаў, яны прызначаны якраз такі гэтай прэзідэнцкай вертыкаллю. Але зноўку, яшчэ раз, адкліканне дэпутатаў парламента на сённяшні момант зарубаецца менавіта старшынямі дэпутатаў мясцовых саветаў. То бок, можа гэта і цалкам вось браць па вертыкалі ўладзе, але робіцца гэта рукамі вось гэтых людзей. То бок, мясцовай. Тады, калі перайсці да абмеркавання правапрымяняльнай практыкі, што трэба мяняць у правапрымяняльнай практыцы, каб выбары ў нас адбыліся ў адпаведнасці з міжнароднымі стандартамі АБСЕ і былі прызнаны міжнароднай супольнасцю. Бо мы разумеем цудоўна, што фактычна ў Беларусі не засталося ні аднаго легітымнага органа, з якім можна мець, як кажуць, стасункі. Па-першае, парламент, ён не прызнаны міжнароднай супольнасцю, і з ім кантакты адбываюцца збольшага фармальныя. І мы ведаем, што пасля 5 лістапада былы прэзідэнт Александр Лукашенко, ён фактычна страціў сваю легітымнасць, бо не прызнаны нікім з міжнароднай супольнасцю за выключэннем Расійскай Федэрацыі. Давайте по парадку. То бок, выбары абвяшчаюць так ці інакш, гэта альбо прэзідэнт парламенtsкі, альбо парламент прэзідэнцкі, альбо прэзідэнт мясцовая. То бок, гэта там нармальна ўсё прапісана, то бок, да, мы не будзем загадзя ведаць даты, але як ёсць. Але калі весці далей размову пра фармаванне камісій. Гэта, як кажуць, адзін з першых этапаў выбарчага працэсу. Хто там туды звычайна ўваходзіць? Калі адчыняем сённяшні кодекс, чамусьці прадстаўнікі палітычных партый пры фармаванні камісій стаяць на першым месцы. Пытанне, чаму тады прадстаўнікі партыі не трапляюць у гэтыя камісіі, а трапляюць людзі, якія шлі шляхам збору подпісаў, а потым яшчэ высвятляецца, што людзі, якія іх быццам бы вылучалі, яны іх не вылучылі насамрэч. То бок, тое ж самае, ну, то бок, калі браць момант фармавання камісій, далей трэба, каб працаваў адміністрацыйны кодекс і угалоўны кодекс, крымінальны. Таму што гэтая падробка подпісаў падчас вылучэння ў сябраў камісіі, за гэта мусіць нехта панесці пакаранне. Пытанне, чаму не? Камісія ёсць. Далей, што датычна назіральнікаў, да? То бок, як мы ў кампаніі «Права выбара» звычайна дзейнічаем.
У гэтым годзе ўзялі абмежавалі дзейнасць назіральнікаў, спасылаючыся на права цэнтральнай выбарчай камісіі. Але выбачайце, акрамя выбарчага кодекса у нас ёсць яшчэ ў Беларусі закон аб сумленных і справядлівых выбарах у межах канвенцыі СНД. І ў гэтым законе там вось прапісана, што не маюць права быць абмежаваны правы назіральнікаў, іх прысутнасць на выбарчым участку і ўсё такое. То бок па аднаму закону быццам бы цэнтральная выбарчая камісія не парушае, але ж яна парушае другі закон, які таксама ў Беларусі рэгламентуе дзейнасць арганізацыі выбараў. А вот, дарэчы, ці зарэгламентавана ўзаемадзеянне, напрыклад, Міністэрства аховы здароўя, якое рабіла рэкамендацыі адносна абмежаванняў на выбарчых участках? Ці гэта проста вось гэтая пастанова Міністэрства аховы здароўя, яна мела рэкамендацыйны характар? Скажем так, Міністэрства аховы здароўя не рэкамендавала абмяжоўваць колькасць людзей у памяшканнях, дзе адбываюцца выбары. Гэта ўжо было свавольства цэнтральнай выбарчай камісіі. Міністэрства аховы здароўя дало рэкамендацыі пра тое, як мусіць быць арганізаваны выбары там у выглядзе колькі разоў праветрываць, там, што маскі мусіць сабе вайскова насіць, там тыя ж самыя пальчаткі. І тут для мяне, напрыклад, з гэтага года 20-го такая цікавая рэч, што ёсць была пастанова ЦВК, якая рэгламентуе, што ўсе назіральнікі у тым ліку мусяць быць у масках і пальчатках. Я думаю, што шмат хто з выбаршчыкаў, якія прыходзілі на выбарчыя участкі, звярталі ўвагу, як там экіпаваны вось прысутныя людзі. Калі я хадзіў галасаваць, дакладна назіральнікі, якія так называемыя праўладныя, яны не былі ў масках, яны не былі ў пальчатках. І больш таго, і члены камісіі не ўсе былі ў масках. Да, але членам камісіі хоць зрабіў заўвагу, яны адзелі. А назіральнікам ім без розніцы. То бок фактычна мы сутыкнулись з тым, што вось гэта сітуацыя з каранавірусам, яна была ўзята цэнтральнай выбарчай камісіяй для абмежавання правоў назіральнікаў на мінулых выбарах на мінулых прэзідэнцкіх выбарах. Толькі так можна ўсё гэта патлумачыць. Зразумела. Я думаю, пытанне, якое павінна было з'явіцца, гэта пытанне, як быць з дзеючым складам цэнтр выбаркама. Ці магчымы свабодныя выбары пры спадарні Ярмошынай? І як тады фармаваць, напрыклад, новую выбарчую камісію, якія ёсць ідэі, прапановы, ці абмяркоўвалася гэта на вось гэтых сустрэчах, дзе распрацоўваўся праект новага выбарчага кодекса? У мяне адразу просто пытанне такое ў лоб. А вы думаеце, Ярмошына сама што-небудзь вырашае? То бок, па сутнасці, Ярмошына гэта проста тая цацка, якой вертыкаль улады гуляецца, якая выконвае іх загады. І нават тое самае, што не зарэгістравалі Бабарыку, выбачайце, не было ніякіх парушэнняў выбарчага кодекса. Можа быць, былі парушэнні там крымінальнага, але Бабарыку не рэгістравалі. Это я адхіліўся малек. Што датычна фармавання камісіі ў будучым, то фармаваннем мусіць займацца Верховны Савет. Так ці інакш, з ліку тых палітычных партый, якія прайшлі ў склад Верховнага Савета. Таксама цікавая рэч, якую прапанавалі, гэта замацаваць, каб у складзе цэнтральнай выбарчай камісіі было не менш за 50% з парламенцкай апазіцыі. То бок, каб ніхто потым не сказаў, што тыя, хто займаюцца, занялі большасць месцаў у парламенце, яны захопліваюць далей уладу шляхам фармавання камісій пад сябе. Фактычна гэта такія элементы стрымак і проціваг дзеля таго, каб не было узурпацыі ўлады і патэнцыйных уздзеяння на ніжэй стаячыя камісіі. Хацеў бы запытаць такое пытанне пра ролю назіральнікаў. Наколькі яны ўвогуле патрэбныя, калі апазіцыя трапляе ў выбарчыя камісіі? Бо са свайго досведу я магу сказаць, што я быў некалькі разоў незалежным назіральнікам у розных краінах, і там фактычна роля назіральнікаў яна такая умоўная. Часам у некаторых краінах іх-то і няма. Таму што назіраннік для чаго патрэбен? Каб адсочваць, дзе адбываюцца парушэнні і не дапусціць гэтых парушэнняў. Звычайна у нас у Беларусі парушэнні адбываліся там, дзе камісіі адчувалі, цалкам працавалі як адзіны орган і адзін аднаго не баяліся рабіць любыя фальсіфікацыі.
Калі ў складзе камісіі будуць прадстаўнікі розных палітычных поглядаў, то яны не дадуць адзін аднаму зрабіць там нейкія фальсіфікацыі. Таму у дадзеным выпадку назіральнікаў можна пакінуць як опцыю для тых, хто жадае паглядзець, што такое выбары, там камусьці напісаць там нейкую навуковую працу пра выбары ў Беларусі. А функцыянальна я не думаю, што яны будуць зацікаўлены там нечым шукаць парушэнні ці што-небудзь знаходзіць, таму што гэтым будуць займацца самі сябры камісіі, яны не дапусцяць парушэнняў. З гэтым зразумела, а от ці разглядалі вы пытання сацыялагічных даследаванняў, экзіт-пулаў, магчымасць правядзення іх у часе выбарчых кампаній, тому што зараз гэта зрабіць фактычна немагчыма. От са свайго вопыту я скажу, што быў у Злучаных Штатах Амерыкі, там дазваляецца прысутнасць сацыолагаў на выбарчых участках, якія належаць там да дэмакратычнай партыі альбо да рэспубліканскай. І гэта нармальна. І гэта нармальна. А нават па дзеючаму кодэксу у нас забараняецца. У нас на гэтую тэму нічога не сказана, таму гэта не тое пытанне, якое мусіць разглядацца ў межах выбарчага заканадаўства. На жаль, сацыялогія ў нас на сённяшні момант рэгулюецца іншымі нарматыўнымі актамі, якія таксама з'яўляюцца вельмі такімі караючымі. Бо зноўку, каб праводзіць гэтае сацапытанне, трэба атрымаць дазвол у Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. І на дадзены момант нібыта толькі 6 арганізацый маюць права праводзіць сацыялагічныя апытанні ў Беларусі. Весной іх было 7, я рабіў запыт у Акадэмію навук, а пасля выбараў ужо нехта з журналістаў казалі 9, то бок падчас гэта электаральнага працэсу 2 кампаніі дадалося. І зноўку, хто дадаліся? Тыя, хто потым медыйна выступалі і казалі, што Лукашенка набірае 80%. Зразумела. Што будзе з датэрміновым галасаваннем у адпаведнасці з новай рэдакцыяй выбарчага кодэкса? Цалкам адмовіцца ад датэрміновага галасавання мы не змаглі, таму што ёсць розныя сітуацыі ў людзей, калі няма мажлівасці у нядзелю прысутнічаць і кудысьці паехаць. Таму мы пакідаем такую магчымасць і пакідаем той самы час, то бок з аўторка па суботу, але на выбарчай акрузе альбо на тэрыторыі нейкага раёна мусіць быць толькі адзін выбарчы ўчастак, дзе будзе гэтае датэрміновае галасаванне. То бок, калі браць у Менску, гэта натуральна нармальна, бо прыехаць там з аднаго часткі раёна ў другі гэта будзе не так складана для таго, каб прагаласаваць. Але вось калі браць на сяле, то так ці інакш людзям з вёскі, якія не змогуць у нядзелю пайсці на прагаласаваць, ім прыйдзецца ехаць у раённы цэнтр для таго, каб пакінуць свой голас датэрмінова, калі яны будуць жадаць прагаласаваць альбо не галасаваць. Шмат у якіх краінах можна галасаваць поштай. Ці прадугледжваецца такая магчымасць, ці разглядалася яна і наколькі яна мэтазгодная ў Беларусі? Мы пра гэта абмяркоўвалі і пакуль што не бачым магчымасці для гэтага, таму што калі браць тых жа нашых суседзяў, то у нас няма дакладнага ўліку тых, хто мае права прагаласаваць, то бок так называемага спіса выбаршчыкаў ці рэестра выбаршчыкаў. І галасаванне поштай, яно можа проста апынуцца такім элементам для мажлівай фальсіфікацыі. Як кажуць, мы пакуль што да гэтага не гатовы. Яшчэ раз кажу, гэты кодекс, які выпрацавала група, ён не канчатковы, гэта кодекс для абмеркавання. Для абмеркавання прыняць за аснову і далей удасканальваць у будучым, скажем, дэмакратычна абраным парламенце. Да. Зразумела. Вяртаючыся да пытання рэестра выбаршчыкаў, наколькі мы уздымалі раней гэтае пытанне і аналізавалі, колькі ў нас выбаршчыкаў у Беларусі, праводзілі, скажем, такое унутранае партыйнае даследаванне, то мы не далічылись больш за 700 тысяч выбаршчыкаў. То бок яны проста зніклі. Як бы фармальна яны лічуцца грамадзянамі Рэспублікі Беларусь, яны ў статыстыцы, але іх няма. І от пытанне, ці дае адказ гэта рэдакцыя выбарчага кодекса, ці будзе, скажем, зроблены
реестр выбаршчыкаў, каб не было маніпуляцый з людзьмі, якія, напрыклад, з'ехалі з Беларусі, іх няма, адпаведна іх проста не ўключаюць у спіс выбаршчыкаў. Вы мусіце зразумець, што у той самай Украіне рэестр выбаршчыкаў гэта і асобны орган, які гэта вядзе. То бок гэта натуральна вялікая праца, якую мусім зрабіць. Тое, што... Але прэцэдэнты ўжо ёсць, на прыкладзе той же самай Украіны, так? Да. Ну, то бок ва Ўкраіне дакладна існуе гэты рэестр выбарцаў, таму ты можаш залезці ў інтэрнэт, праверыць, дзе ты можаш прагаласаваць і што ты можаш рабіць. Калі ты не знаходзіш сабе ў інтэрнэце, ты можаш там у мясцовы орган, то бок пры органе пры мясцовых органах улады існуюць гэтыя як кабінеты, можна сказаць, дзе прадстаўнікі вось гэтага рэестра прысутнічаюць і запатрабаваць унясення зменаў пэўных. І гэта мусіць быць у будучым, але яшчэ раз кажу, на сённяшні момант мы не гатовыя. І Ігор Петрович нагадаю, што калі мы гэтых 700 000 знайшлі, гэта ж было пасля мясцовых выбараў, былі парламенцкія. То бок нагадаю, што па дзеючаму заканадаўству у мясцовых выбарах маюць права ўдзельнічаць расіяне, якія від на жыхарства маюць у Беларусі. Ну не 700 же тысяч чалавек. Ну, я не ведаю, колькі іх, але зноўку тое, што мы з вами паглядзелі, колькасць выбаршчыкаў на мясцовых выбарах і колькасць выбаршчыкаў на парламенцкіх выбарах, яна вельмі моцна супадала менавіта за кошт, хаця па сутнасці гэта розныя мусіць быць лічбы. Толькі вось за кошт гэтых расіян. Вось, і, скажем так, на сённяшні момант весці нейкую іншую базу, ну, усё роўна мы не здольныя будзем, пакуль не запрацуе цалкам механізм уліку грамадзян. Бо у кожнай структуры, я маю на ўвазе МУС, жыллёва-камунальныя, там свае базы, яны не уніфікаваны, яны не зводзяцца ў адно. І на сённяшні момант спісы фармуюцца менавіта па спісах жыллёва-камунальнай гаспадаркі. То бок гэта тое, што ёсць, з гэтым трэба працаваць. Будзем рухацца. Ці дае адказ новая рэдакцыя выбарчага кодэкса на пытанне, як павінен адбывацца падлік галасоў? Да, гэта вельмі балючая тэма, якую права выбара спрабавала ўвесь час дабіцца ад участковых камісій. Я яшчэ раз нагадаю, што па дзеючаму кодэксу вось проста ніяк не прапісана, вось як мусіць адбывацца падлік галасоў. Ці то на гэтых счётах, якія з косткамі, ці то з дапамогай кампутараў нейкіх, ці там машынкі для лічэння грошай. Гэтага нічога няма. І тое, што мы кажам, што кожны бюлетэнь мусіць быць паказаны, гэта нават не трэба прапісваць было б у кодэкс. Гэта проста, як кажуць, правапрымяняльная практыка, вось так трэба дзейнічаць. Але Цэнтральная выбарчая камісія на нашы ўсе гэтыя заклікі заўжды казала, што у кодексе не прапісана. Вось, каб нам больш гэтага не казалі, мы ў кодексе прапісалі, што і таблічкі ставяць, і рассартыроўваць, і паказваць кожны бюлетэнь, і што ўсе гэтыя працэдуры мусіце рабіць толькі адзін сябра камісіі. І тады задам я апошняе пытанне для нашых гледачоў. Чаму важна перамагаць праз выбары, а не праз вуліцу? Ну, таму што гэта нейкая устойлівасць і зразумеласць, таму што на вуліцы ўжо, лічыце, 5-й месяц ходзім і незразумела, як будзе далей рухацца. У нас няма ніякіх вось менавіта планаў, бачанняў далёкіх па вулічнай актыўнасці. Калі б у нас былі б сумленныя выбары і ў той самы парламент патрапілі б там палітычныя партыі, там прадстаўнікі нейкіх плыняў, то мы бы разумелі, што вось гэтыя жадаюць такога-то дабіцца для краіны, іншага развіцця. І мы б хаця бы выбіралі вось між гэтымі плынямі, пойдзем налева ці направа. А на сённяшні момант на вуліцы мы толькі можам сказаць, мы супраць, але мы не можам сказаць, за што мы. Таму толькі праз выбары можа быць устойлівае развіццё Беларусі. Дзякуй. Я нагадаю, што ў нас в студыі БСП News быў першы намеснік старшыні беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Алексей Сігаеў. Сёння я быў у якасці журналіста Ігор Барысаў. Долучайтесь до нашага Telegram-канала, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых сустрэч.
Па.